Ці можна пераканаць заходніх палітыкаў больш надаваць увагі Беларусі і менш аглядацца на Расію? Чаму для еўразвязу важна адкрыць памежныя пераходы для пасажырскага руху і выдаваць больш візаў беларусам? Пра гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш гость, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Добрый дзень. Вітаю вас. Спадар Павел, вы выступілі на міжнароднай канферэнцыі ў пытаннях бяспекі Глобсек, якая ў нядзелю скончылася ў Празе. І там у вашай прамове я выдзеліў адзін галоўны пункт. Калі я не памыляюся, папраўце мяне, калі раптам памыляюся, вы прапануеце захаду пачынаць змяняць сітуацыю не з Расіі, а з Беларусі. Надаваць больш увагі менавіта Беларусі і не чакаць, пакуль змены адбудуцца ў Расіі. Чаму так? Гэтая выснова, я думаю, што найдзе яшчэ з 2020 года. Калісьці у мяне адбылася сустрэча ў Міністэрстве замежных спраў Францыі з высокапастаўленым французскім дыпламатам, можа, год таму назад. І ён мне прызнаўся шчыра, што мы зрабілі як захад увогуле памылку, бо не спрагназавалі удзел Лукашэнкі ў вайне, не спрагназавалі, якую ролю ён будзе адыгрываць у кантэксце агрэсіі Расіі супраць Украіны, да чаго ён прывядзе ў сваіх дзеяннях супраць беларускага народу. На што я адказаў, ведаеце, гэта як шакалад з'есці. З аднаго боку салодка, што вы гэта прызнаеце, а з другого боку горка, што так позна. Так вось, калі мы бы сёння з вами уявілі ў Беларусі сітуацыю дэмакратычнага ўраду, то наўрад ці магчыма было бы уявіць вайну ў тым маштабе, якую вядзе Расія супраць Украіны з такімі жудаснымі наступствамі, а магчыма нават і гэтай вайны магло бы і не быць. Што тычыцца ўжо завучанага правіла захаднікамі, якое ўжо існуе ў наратывах, хутчэй за ўсё, яны апіраюцца на меркаванні палітолагаў, што трэба вырашыць спачатку праблемы Расіі, а пазней вырашыцца праблема Беларусі, мне падаецца, гэта стратэгічнай памылкай захадных палітыкаў. Чаму? Таму што, калі мы з вами уяўляем самы лепшы сцэнар, і Украіна перамагае, і мы зычым гэта Украіне, зразумела, нашы хлопцы перадусім змагаюцца за гэта, і дыаспара дапамагае, наколькі гэта магчыма, на ўсіх сустрэчах палітычных мы таксама падымаем гэтае пытанне, гэта можа прывесці да зменаў у сістэме палітычнай Расіі. Можа так, а можа і не. Калі мы разглядаем з вами пасярэдні варыянт нейкага пагаднення, перамірра, якое дае магчымасць акумуляваць рэсурсы Расійскай Федэрацыі, проста выйсці ў нейкую стабілізацыю, то ці гэта будзе сапраўды той час, калі Беларусь можа пайсці на змены, унутры Беларусі можа дамагчыся зменаў. Таму я лічу, што менавіта зараз, калі расійская ўвага скіравана перадусім у бок Украіны, калі рэсурсаў не хапае, і доказам гэтаму з'яўляецца дзеянні, актыўныя дзеянні ўзброеных сіл Украіны на тэрыторыі Курскай вобласці. Гэта ўсё дэманструе, што хутчэй зараз час дамагацца зменаў Беларусі. Як бы, можа, і не гучала гэта тэарэтычна, а не практычна. Бо з іншага боку, калі мы будзем чакаць з вами гэтых падзей, дачакаемся, дай Божа, а калі дачакаемся, то, можа, за гэты час уже будзе шмат зроблена, каб змяніць ментальнасць беларускага грамадства, каб змяніць нашы погляды да дэмакраты, каб змяніць наш падыход да дзяржаўнасці, незалежнасці, ідэнтычнасці, бо над гэтым працуе расійская прапаганда. Давайте не будем забываць, што калісьці была уцечка інфармацыі з адміністрацыі Пуціна аб тым, што яны распрацавалі спецыяльную праграму да 2030 года фактычнай інкарпарацыі тэрыторыі Беларусі. Так што мы зараз губляем час на абарону нашых нацыянальных інтарэсаў. І вось гэта я кажу Латушка, я зразумеў вашу думку, але ці не баіцеся вы расійскай ваеннай інтэрвенцыі? Наколькі імаверна, што ў цяперашняй сітуацыі, калі сапраўды пачнуцца нейкія змены. Я разумею, што вы не падзяляеце думку, што змены ў Беларусі немагчымыя, пакуль Пуцін ва ўладзе, але калі рэальна адбудуцца змены ў цяперашняй Беларусі, у Пуціна, вы кажаце, менш рэсурсаў, і курс гэта паказвае, тым не менш, ці не баіцеся вы, што ён пашле войскі ў Беларусь? Я не ідэаліст, я не кажу, што я не падзяляю думку, што пакуль Пуцін пры ўладзе змены немагчымыя. Гэта
Нема ідэальных сцэнараў. Немагчыма ўсё прадугледзець, калі ідзе вайна, калі дыктатарскія рэжымы пры ўладзе. Але стаяць у баку і чакаць гэта самае горшае, што можа быць у гэтай сітуацыі. Я лічу, што трэба працягваць змаганне, трэба працягваць ціск і выконваць, дабівацца нашай галоўнай стратэгічнай мэты змены палітычнага рэжыму ў Беларусі. І нішто іншае не павінна нас адварочваць ад гэтай мэты. Інакш это будзе проста цыклічнасць, якую мы паўтараем на працягу 30 гадоў у адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Кожныя 5 гадоў кола пракручваецца, мы вяртаемся да ўсё новага, а зараз да яшчэ горшага стану рэчаў, калі Лукашенко ператварае Беларусь у тоталітарны рэжым і уже зайшоў па-за межы Беларусі. Што тычыцца расійскага войска. Ну, глядзіце, я таксама пытаўся падчас сустрэч з дзяржсакратарамі МЗС Германії, Швецыі, Славенії, у намесніка міністра па справах ЕС Чэхіі. Я прямо задаў пытанне. Скажыце мне, калі ласка, ці ёсць у вас пацверджанне про тое, што Путін дамагаецца ад Лукашэнкі накіраваць беларускую армію самастойна ва Ўкраіну? Ніхто з іх не пацвердзіў мне гэтай інфармацыю. Ці ёсць у кагосьці, хто мог бы гэта пацвердзіць? Гэта першы наратыў, які выгадны рэжыму, які ён гэта прадае. Яго намагаюцца заставіць, а ён стаіць і абараняецца. Ну, ён не хоча гэтага, мы таксама гэта разумеем. Да? З другого боку, ці ў стане сёння расійская армія увайсці на тэрыторыю Беларусі, аддасць туды десяткі тысяч солдатаў, каб взять под контроль Беларусь? Вы думаете, але что вам Лукашенко... адкажуць, што яна ўжо там? Там ёсць некаторыя вайскоўцы, іх даволі лёгка туды перакінуць. Это недастаткова. 2000 расійскіх салдатаў недастаткова, каб узяць под контроль Беларусь. Зразумела, ёсць інфільтрацыя, ёсць спецслужбы расійскія, якія сядзяць у розных структурах. Але нават калі Лукашенко сёння ёсць, ці вы думаеце, што Лукашенко гатовы аддаць сваю ўладу Пуціну? Не гатовы. Ці мы думаем, што ўсё узброеныя сілы Беларусі будуць абдымацца з расійскімі вайсковымі і разам уводзіць на престол у Беларусі расійскага стаўніка? Таксама не. Ёсць частка эліта ў беларускім грамадстве, якая дзяржаўна арыентавана. Яна не дэмакратычна арыентавана, можа дзесьці паціху і таксама дэмакратычна арыентавана, але ніколі ўслых не скажуць. Ёсць менш нацыянальна арыентавана, але ўсё ж таки дзяржаўна арыентавана. Таму казаць, што гэта абсалютная 100% сітуацыя, якая можа адбыцца, што ўсё, увойдуць расійскія войскі, паводзяць пад кантроль, гэта памылкова. Россия узяла падыход на эволюцыйную інкарпарацыю Беларусі. Яна не хоча ажыццяўляць ваенных дзеянняў, але яна будзе паступова, як гэта робіцца на нашых вачах, крок за крокам забіраць нашу суверэннасць, незалежнасць, самастойнасць і ідэнтычнасць. І вось гэта галоўная пагроза. Чакаць гэтага? Ну, будзем чакаць, і мы дачакаемся, што ў 2030 годзе, а можа і раней, гэта адбудзецца. І я кажу заходнім партнёрам, калі вы выдаткоўваеце мільярды на абарону... Я выбачаюся, я вас пераб'ю. Вось заходнія партнеры, яны вас чуюць, калі вы ім гэтыя рэчы гаворыце? Бо, разумееце, вы гаворыце пра пагрозы з боку рэжыму Лукашэнкі, пра захоп самалёта, пра міграцыйны крызіс. Але вось прадстаўнік маршала польскага сейму казаў, што апошнія месяцы зменшылася гэта міграцыйная сітуацыя, напруга на мяжы. Лукашенко параўнанні з Расіяй не ўяўляе настолькі вялікай пагрозы. Нават калі на тэрыторыі Беларусі ёсць ядзерная зброя, все роўна все заходнікі кажуць, гэтай зброяй кіруе Пуцін. Вось як вы ім тлумачыце, чаму яны павінны сканцэнтравацца на Беларусі? І ці чуюць яны вас? Што яны вам адказваюць? Што тычыцца памяншэння міграцыйнага крызісу? Так, адносна гэта адбылося, але паглядзім статыстыку. Серада-чацверг па 120, па 130 нелегальных мігрантаў, якія атакавалі межы Польшы. За выходныя 270 нелегальных мігрантаў. Ці з'яўляецца гэта вырашэннем праблемы? На мой пункт гледжання, не. Памяншэнне ў статыстыцы месяц да месяца адбываецца, але гэта нуль, ці як было да 2021 года 20-25 асобаў на працягу года. Не. Таму вырашэнне тут праблемы хутчэй за ўсё яшчэ далёка. І тлумачу я гэты падыход і польскім партнёрам, і заходнім партнёрам, што ўсё ж такі інструменты ў большасці ляжаць у Пуціна. І Пуцін укідвае нелегальных мігрантаў, Расія, канкрэтна казаць, на тэрыторыю Беларусі. А пазней Лукашенку што, іх затрымаў?
падтрымліваць, выкідваць у бок Расіі, ён на гэта не адважыцца. Але ціски тут магчымыя і патрэбныя. Мы выступаем за гэта ўжо больш за 1,5 гады. Гэта ўключэнне пытанняў транзіту. Што тычыцца прыярытэтнасці Беларусі, гэта ж пытанне нацыянальнай бяспекі. Я размаўляў з адным з польскіх вядомых экспертаў падчас Глобсек. Вось зараз галоўная мэта перамога Украіны. І ніхто не будзе спрачацца з гэтага. Мы не ставім пытанне, што пытанне Беларусі павінна вырашацца за кошт дапамогі Украіне. Але вырашэнне праблемы сітуацыі з агрэсіяй Расіі супраць Украіны гэта не вырашэнне пытання бяспекі Еўропы і перадусім суседніх краінаў. Бо рэжым Лукашэнкі сёння ўжо адчувальна ўздзейнічае на бяспеку гэтых дзяржаў. Гэта і шпіянаж, гэта і дыверсіі, акты сабатажа, гэта падпальванне гандлёвых аб'ектаў, гэта міграцыйныя сітуацыі, калі мігрантаў ловяць ужо ў Нямецчыне і гэтак далей. Таму вырашыць сітуацыю в Украіне і не вырашыць сітуацыю ў Беларусі, гэта не паменшыць рызыкі і пагрозы. Гэта значыцца, што аддаць Беларусь фактычна ў рукі, ў лапы Расіі, і пагроза яшчэ больш павялічыцца, бо будзе непасрэдная магчымасць удару по тэрыторыю Захада. Дарэчы, я кажу, што будучы прэм'ер-міністрам суседніх краінаў, ці Польшы, ці Літвы, Латвіі, я рабіў бы тое самае, укладываў бы сродкі ў бяспеку межаў, бо гэта прыярытэт для кожнага ўрада, бяспека сваіх грамадзянаў. І калі мы здзіўляемся, чаму штосьці робяць гэтыя ўрады, то давайте падумаем, што бы мы рабілі на іх баку. Рабілі бы тое самае. Але з другога боку, не укладываць рэсурсы ў падтрымку дэмакратычна арыентаванага беларускага грамадства, якое з'яўляецца большасцю, і гэта паказвае сацыялогію. Грамадства, якое не хоча Лукашэнкі і не хоча вайны, вось тут можа быць стратэгічнай памылкай, што пад расійскім уплывам, прапаганды Лукашэнкі уплывам, праз некалькі гадоў на межах Беларусі будзе стаяць беларускі салдат, альбо, магчыма, салдат-беларус яшчэ па нацыянальнасці, але у амбундзіраванні расійскім, і будзе правяраць на прочнасць, да, гэтыя фартыфікацыі, якія будуюцца па межах з Беларусю. Вось у чым стратэгічная памылка. Ці чуюць? Ну, пытанне, конечно, вельмі такое філасофскае. Пра гэта трэба казаць. І больш казаць, і не толькі на такіх форумах, а ў двухбаковых камунікацыях. І я лічу, што нам, як кабінету, вельмі важна было зараз ажыццявіць стратэгічныя сустрэчы ў Брусэлі, у Берліне, у Парыжы, у Празе, у Варшаве, у Вільні і давесці гэтую пазіцыю вельмі дакладна. Вось вы толькі што якраз сказалі, што на месцы заходніх партнераў, так сказать, заходніх суседзяў і паўночных суседзяў Беларусі, вы, магчыма, паступалі бы гэтаксама. Але як вы тлумачыце тым палітыкам з краінаў суседзяў Беларусі, калі яны меркаваннямі нацыянальнай бяспекі тлумачаць супрацьлеглыя рэчы ад тых, якія вы прапаноўваеце? Бо вы прапаноўваеце не закрываць памежныя пераходы для пасажырскага руху. Вы прапаноўваеце выдаваць больш візаў беларусам. Але часам можна ўжо пачуць ад літоўскіх палітыкаў, што беларусы, калі выдаваць шмат візаў, гэта будзе пагроза нацыянальнай бяспецы, ці ад польскіх палітык. Ну, тут, конечно, шмат залежыць ад урадаў гэтых краінаў і ад палітычных сілаў, якія знаходзяцца пры ўладзе. Я казаў, што некалькі тыдняў таму назад у меня была тэлефонная размова з Радаславам Сікорскім, міністрам замежных спраў Польшы, які ініцыятыўна мне паінфармаваў тым, што польскі бок не пойдзе на закрыццё пасажырскага пункту пропуска, на абмежаванне таксама руху для беларусаў на прыватных аўтамабілях, калі за рулём знаходзяцца беларусы. І гэта пазіцыя польскага боку. Што тычыцца літоўскага боку, ну мы бачым, што зараз там вядуцца кансультацыі з боку офіса на гэты конт. Што тычыцца Латвіі, ну у меня была сустрэча некаторы час з міністрам замежных спраў Латвіі, яны тады не казала пра гэтыя планы, але яна казала пра велічэзную пагрозу нацыянальнай бяспецы Латвіі, калі на тэрыторыю гэтай краіны былі пробы ўвесці зброю, у тым ліку грамадзянамі Беларусі. І таму яны, конечно, бароняць свае інтарэсы. Наша сверхзадача. За выніковасць яе рэалізацыі можна нас крытыкаваць, але трэба таксама разумець, у якім стане мы знаходзімся, і ці мы з'яўляемся тут сапраўды тымі, хто на 100% можа дабіцца рашэння. Але наша галоўная задача паказаць розніцу паміж рэжымам і беларускім грамадствам. І гэта мы пастаянна, перманентна дамагаемся. Да? З рознымі вынікамі, давайте будем самакрытычны, але ці хтосьці
хтосьці можа кінуць нам камень у агарод, што мы гэтага не робім, і пад кожную сустрэчу гэтае пытанне ставіцца, і падчас, дарэчы, гэтых сустрэч у глапсек двухбаковых у меня было больш 11 пытанняў, якія я падняў, у тым ліку візавае пытанне, у тым ліку пытанне незакрыцця межаў для руху грамадзянаў Беларусі, пытанне стыпендый, калі рускія вось зараз дзень ведаў, там учора, сёння выдаюць у 18 разоў больш стыпендый. Я выбачаюся, вот я якраз хацеў удакладніць у вас. Вы прапанавалі, каб еўрапейскія вузы стварыць праграму, каб еўрапейскія вышэйшыя навучальныя установы стварылі 12 тысяч стыпендыяў для беларусаў, бо столькі выдае Расія. Але ў Расіі гэта робіцца цэнтралізавана. Да каго ў Еўропе звернуты гэты заклік? Хто можа арганізаваць такую маштабную праграму? Ну, я думаю, што гэта пытанне больш у кампетэнцыі маёй каліжанкі Аліны Коўшык, але гэта пытанне палітычнае, стратэгічнай мэты. Разумееце, калі мы сустракаліся з Барэлем апошні раз у Брусэлі, як мы казалі пра гэта, што з'яўляецца галоўнымі элементамі стратэгіі? Гэта падтрымка незалежных СМІ, і сродкі павінны павялічвацца. Калі мы чытаем, што Лукашенко стварае чарговы прапагандысцкі канал і ўкідвае яшчэ больш сродкаў у прапаганду Расійская Федэрацыя. Гэта пытанне мабільнасці, адкрыцця межаў, гэта пытанне ідэнтычнасці, гэта пытанне адукацыі, гэта калі мы павінны рыхтаваць беларускую нацыю праеўрапейска арыентаваную, а не праруска-мірскую арыентаваную. Гэта на сённяшні дзень пытанне стратэгіі. Пад гэтую стратэгію павінны быць фінансавыя рэсурсы. І я нават стаўлю пытанне. Памятаеце, дэмакратычныя сілы дамагліся зарэзерваваць у бюджэце Еўрапейскага Саюза 3 мільярда еўра на тое, каб у пераходны перыяд, транзітны перыяд, гэта былі сродкі скарыстаны на стабілізацыю сітуацыі ў Беларусі. Так вось мы гэтых сродкаў можам з вами не дачакацца. Так можа настаў час ставіць перад еўрапейскім пытанне пра размарожванне гэтых сродкаў, параўнаць, колькі рэжым Лукашэнкі атрымліваў да 2020 года ў рамках праграмы ўсходняга партнёрства. І гэты сродкі накіраваць на адукацыю, на незалежныя СМІ, каб СМІ сапраўды кантралявалі інфармацыйную прастору Беларусі. Яны маюць уплыў, але нам трэба дамагчыся кантролю над інфармацыйнай прасторай Беларусі. Пры сённяшніх сучасных тэхналогій гэта магчыма. Дарэчы, на панелі, на якой вы таксама прысутнічаеце, глядач, там была дыскусія наконт новых інфармацыйных тэхналогій, як гэта рабіць. Так вось, на гэта патрэбныя сродкі. Вось гэта стратэгія. Мы не кажам, вы ведаеце, каб рэалізаваць стратэгію, трэба яе мець. І вось пытанне да Захада, ці ён мае гэтую стратэгію? Так вось, трэба першая стратэгія. Вось я акрэсліў некалькі пунктаў. У нас стратэгія ёсць. Гэта ціск, гэта ліквідацыя рэжыму, гэта адказнасць. Гэта значыцца санкцыі, гэта значыцца далейшая ізаляцыя, і гэта прыцягненне да адказнасці рэжыму Лукашэнкі. Яна доўжыцца 4 гады. 4 гады. Хтосьці скажа, нема вынікаў. А я скажу, што ёсць вынікі. Задавальняючы, пагаджуся, не задавальняючыя вынікі. Але ці варта сёння адмовіцца ад гэтай стратэгіі? Бо ніколі, я кажу як дыпламат у мінулым, не прыйшлі да сітуацыі доўгатэрміновай стратэгіі ціску. Заўсёды ішлі на губкі падкрасіць пудрай щёчкі припудрить Лукашенко, и якобы он стал зноў ліберальным, там псевдоліберальным дэмакратам. І пазней паўтор гэтага кола зноў. Хопіць гэтых паўтораў. Трэба ціснуць до конца, до выніку, і не выбачыць злачынствы. За злачынствы трэба адказваць. Інакш, гэта падрыў, ведаеце, сістэмы права міжнароднага. У мяне учора чалавек адзін запытаўся: я не веру ў міжнароднае права, бо яно не функцыянуе. Калі хтосьці можа паехаць у краіну, якая падпісала статут міжнароднага крымінальнага суду і не быць затрыманы, то дзе ж гэта міжнароднае права? Ну так, гэта пытанне да нашых заходніх партнёраў. Ці яны сапраўды гатовы працаваць на падставе міжнароднага права, рэалізоўваць тыя інструменты, якія ёсць, і вы прыходзіць да выніку. Мы, як структуры інстытуты, мы робім усё, што ад нас залежыць. Рыхтуем матэрыялы, доказы, прапаноўваем канкрэтныя інструменты, але інструменты ў іх руках. Ад гэтай стратэгіі я не адмоўлюся, таму што яна павінна дайсці да фінала. Адказнасць за злачынства павінна наступіць. А вы бачыце ўжо сігналы, што Захад гатовы спыніць гэты ціск? Вы кажаце, што гэтага ціску ніколі доўгатэрміновага не было. Вось цяпер ён ёсць 4 гады. Вы бачыце ўжо сігналы, што Захад стамляецца, што ўжо яны не гатовыя працягваць гэты ціск? Вось ведаеце, пасля жнівеньскай паўзы, калі ўсё ж таки не была інтэнсіўная камунікацыя з заходнімі дыпламатамі, зразумела, вы ведаеце, на Захадзе яны любяць у жніўні адпачываць, то вось гэтыя сустрэчы з прадстаўнікамі 4-5 краін, як мінімум, мне зматывавалі.
Ніхто не збіраецца адмаўляцца. Ніхто не бачыць магчымым камунікацыю з Лукашэнкам. Ніхто не бачыць магчымасць двухбаковую камунікацыю з імі на высокім узроўні. Ніхто не хоча адмаўляцца ад санкцыйнага ціску. Нават наадварот, Швецыя казала, Славенія казала пра гэта, Чэхія, што трэба ўзмацняць ціск, што гэта стратэгія і стратэгія санкцыйнага павелічэння ціску, таму што Лукашенко не перапыняе дапамагаць Расіі ў вайне супраць Украіны, не перапыняе рэпрэсій. І гэты ціск будзе нарошчвацца. Так што я выйшаў зноў ж такі прызнанне інстытутаў, мы пра гэта казалі. Яны сказалі, напрыклад, шведскі дзяржсакратар, гэта беспрэцэдэнтна і гэта вельмі важна, што толькі адзіныя дэмакратычныя сілы, якія заходзяць у такой цяжкай сітуацыі, калі краіна знаходзіцца ў цяжкай сітуацыі, мае гэты інстытуты. І падтрымка інстытуцыйная ёсць. Я шчыра казаў, у нас ёсць і апазіцыя, якая з гэтым не згодна. Але ўсё ж такі ёсць інстытуты, якія падтрымліваюцца большасцю дэмакратычна арыентаваных беларусаў. Таму гэта важна. І яны гэтую важнасць таксама бачаць сёння і заўтра. Дарэчы, і з Беларусі, калі прыходзяць сігналы, яны кажуць, што гэта прынцыпова важна захаваць гэтыя інстытуты дзеля транзітнага перыяду, дзеля артыкулявання нашых патрэб, нашых праблемаў, якія ёсць сёння у беларусаў за мяжой. Але не толькі за мяжой, і перспектыву нашай незалежнасці. А ці ёсць у вас нейкія сігналы, што цяперашні рэжым гатовы ісці на нейкія саступкі? Вы ведаеце, сігналы, можа быць, ускосныя, калі мы кажам, пытанне ставілася заходнімі палітыкамі ўсімі, як трактаваць вызваленне 30 палітзняволеных. Да? Ну, давайте узгадаем, што было ў 2020 годзе, і не адмаўляцца ад гэтай стратэгіі, якая была прынята тады і каардынацыйнай радай першага складу, тады быў пашыраны склад каардынацыйнай рады, за каардынацыйную раду прагаласавала сотні тысяч людзей, тады ж было і апытанне, на вуліцу людзі выходзілі з гэтым. Гэта спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, правесці дэмакратычныя выбары, другой пункт, і трэцяе, прыцягнуць да адказнасці. Вось ад гэтага адмаўляцца нельга, бо інакш мы самі будем хлусіць самім сабе. Мы здрадзім нашым прынцыпам і інтарэсам. Што тычыцца вызвалення палітзняволеных, да, ці як гэта чытаць, але ўсе яны пагаджаюцца з тэзісам, што пакуль не спыніліся рэпрэсіі, гэта ўсё разглядаецца як канвеер. Лукашенко дае фейкавыя сігналы, што я тут кагосьці звольніў у апошні месяцы адбыцця пакарання. Але важна, што людзі выходзяць. Тут нават дыскусіі, я казаў усім заходнікам, мы павінны весці барацьбу за кожнага і кожную палітзняволеную. Але на сённяшні дзень, пакуль не спыніліся рэпрэсіі, а гэта быў першы пункт беларусаў у 2020 годзе, казаць, што гэта сігналы? Не, абсалютна не прыходзіцца. І быў падыход, я кажу, я чуў толькі, мы не гатовы паціскаць руку, не будзем паціскаць руку, і яго прадстаўнікам таксама, двухбаковыя сустрэчы не. Так што пакуль яны не чытаюцца. Я не пабачыў змены нейкай рыторыкі ў заходніх партнёраў. Гэта, ведаеце, у нас у саміх часта такая вось засцярожанасць. Мы думаем, што хтосьці нам уже здраджвае, хтосьці мяняе палітыку. Пакуль я такога ўражання не атрымаў падчас гэтых сустрэч. Сваюсь я не атрымаю. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павал Латушка. З вами быў Алексей Знаткевич. Гэта была праграма «Пік свабоды». Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак больш людзей здолеюць яго пабачыць. Не заставайцеся са свабодай.